Sii forte, se rinfranchi il tuo cuore. Spera nel Signore. Sii forte. Спадзявайся на Пана, будь моцным. Дазволь свайму сэрцу аднавіцца і спадзявайся на Пана. Spera nel Signore. Sii Спадзявайся на Пана, будь моцным. Дазволь свайму сэрцу аднавіцца і спадзявайся на Пана. dove il Там, presente fa дзе тут і rumore, цяпер è lì шум, che deve менавіта rompere con там forza la павінна nostra прарвацца speranza. наша надзея. Ma come si Але fa? як? Калі мы выпраўляемся ў падарожжа, пра што мы думаем? На што мы спадзяемся? Давайце адчынім дзверы. Пачынаецца наша падарожжа. Калі мы выпраўляемся ў падарожжа, мы ведаем, што ўжо ніколі не будзем такімі ж, як тады, калі распачыналі шлях. Падарожжы змяняюць нас. Неважна, якія. 150 гадоў таму першыя місіянеры ксяндза Боско выправіліся ў падарожжа ў Патагонію. Кожныя 25 гадоў пілігрымы з усяго свету выпраўляюцца ў падарожжа, каб ушанаваць юбілей. У гэтым годзе гэтыя два падарожжы сустракаюцца, пераплятаюцца, яны ідуць разам. У гэтым супадзенні ёсць провід, маленькі, ласкавы дотык да нашых жыццяў ад самога Бога. Дык давайце ж распачнём крочыць. Так, але куды? Адрознівацца. Я хачу адрознівацца. Я заўсёды хацеў адрознівацца, але я ніколі не быў такім. Я заўсёды заставаўся такім жа, як і ўсе астатнія. Такім жа, як тыя, хто не хацеў, каб я адрозніваўся. Адрознівацца – гэта зусім іншае. Я хацеў бы быць іншым. Калі я растаптаў годнасць Джорджа, бо я не ведаю, чаму я зрабіў гэта. Вось, што горш за ўсё. Я б хацеў падысці, дапамагчы, абняць яго, сцерці тую слязу, пасмяяцца і не кпіць, бо менавіта гэта азначае адрознівацца. Добра, я збіраюся да святых дзвярэй. А потым святар сказаў, што гэта важна, што пасля я адчую сябе інакш. Але чаму? Інакш, чым хто? Інакш, чым хто? Я малады, таму я павінен усміхацца ўсім. Я не павінен мець клопатаў, бо перада мной цэлае жыццё. І значыць, Мы часта чуем слова «надзея». Ты малады чалавек з цудоўнымі надзеямі. У цябе наперадзе цэлае жыццё, каб спадзявацца. Надзея памірае апошняй. Безумоўна, хтосьці можа сказаць: «І што? Якая з гэтых фразаў магла бы мне дапамагчы?» Надзея – гэта не вера ў тое, што штосьці будзе добра, незалежна ад усяго. Гэта не штосьці, што пазбаўляе нас клопатаў. Гэта упэўненасць, што штосьці мае значэнне незалежна ад выніку. Мець надзею – гэта значыць рабіць штосьці, бо яно мае сэнс. Мае сэнс спроба змяніцца, напрыклад. Мае сэнс выправіцца ў падарожжа, каб быць шчаслівым, каб быць верным сабе. Шчаслівыя. Калі мы апошні раз былі шчаслівыя?
Магчыма, на вяселлі. Так, на вяселлі. Усе заўсёды шчаслівыя на сваім вяселлі. Tutti sono sempre felici al matrimonio. Але як мы можам быць шчаслівымі вось так? Гэта не гук шчасця, гэта гук трывогі. Трывогі будаваць нашу будучыню тут. Трывогі выхоўваць тут нашых дзяцей. Трывогі жыць. І каханне недастаткова, калі паглынае трывога. Так, я яго кахаю. Я выйшла за яго замуж, бо кахаю яго. Я выйшла замуж за яго, бо ён робіць мяне шчаслівым. Але я баюся ўсяго. Ho paura. Немагчыма жыць, калі ты баішся згубіць чалавека, якога кахаеш. Тут не відаць надзеі. Да надзеі нельга дакрануцца. Яе нельга ўбачыць. Яна не паддаецца нашым пачуццям. Яна жыве глыбока ўнутры нас і не залежыць ад вонкавага свету і яго ўзлётаў і падзенняў. Яе лёгка згубіць у жыццёвых блуканнях менавіта таму, што рэчаіснасць часам вельмі адрозніваецца ад таго, што мы бачым па-чалавечы. Але рэчаіснасць цяперашняя заўсёды нясе ў сабе будучыню. Толькі праз гэтае жыццё можа спраўдзіцца абяцанне, дадзенае нам Богам, вечнае жыццё. Мы працягваем верыць у яе, бо надзея прароцкая. Яна робіць нас веруючымі. Яна выходзіць за межы чыста чалавечага ўспрыняцця. І толькі дзякуючы веры мы можам засяродзіцца на чымсьці новым, убачыць штосьці, што яшчэ не тут, ужо і яшчэ не. Тут ніколі не будзе добра. Мы змушаныя сыходзіць, але я не хачу сыходзіць. Io non voglio andare via. Ты б хацеў пакінуць свой дом, хацеў бы пакінуць сваю зямлю, сваіх маці, свайго бацьку, сваіх сяброў, вуліцы, па якіх ты хадзіў з дзяцінства. Так, хацеў бы гэта зрабіць. Но магчыма таму, што табе не трэба гэта рабіць, бо я ўпэўнена, Perché sono sicura. што калі б хтосьці сказаў табе, што ты не можаш жыць там, дзе нарадзіўся, ты быў бы ў такім жа адчаі, як і я. Гэта не тая будучыня, Non на è якую questo мы il спадзяваліся. futuro in cui speravamo. اللي نحن كنا عم نحلم فيه. Ці існує будучыня? Il futuro esiste. Я гляджу на іх і спадзяюся, што так. Як шмат яны маглі б зрабіць, як шмат яны маглі б убачыць. Quanti posti potrebbero Хто ведае, ці не пажадае адзін з іх аднойчы стаць лекарам, як я калісьці хацела. Надзея – гэта разлічваць на будучыню, укладаць сваё жыццё ў будучыню. Без надзеі няма перамен, няма заўтрашняга дня. Ёсць толькі сёння, якое складаецца часам са змрочнага песімізму. І так, я ведаю, вы, я, мы ўсе перажывалі смерць, разбурэнні, пакуты, боль. Таму цяжка разлічваць на будучыню. Але надзея залежыць не толькі ад таго, што адбываецца вакол нас. Давайце памятаць, што той, хто спадзяецца, робіць стаўку на тое, што можа быць. І ён дзейнічае, ён заўсёды дзейнічае. І ў добрым, і ў дрэнным, памыляючыся і пачынаючы нанова. Sono una madre. Я маці, і я не маю права на памылку. Але я не нарадзілася маці. Я нарадзілася дачкой, 8-й дачкой. Дачкой, якая змагла. Яшчэ 4 пасля мяне. Як я выжыла?
Мне заўсёды было цікава, чаму я так, а іншыя не. Хто выбірае, каму жыць, а каму не. А потым я стала маці. Хто навучыў цябе ёю быць? Ніхто табе не дапамагае, ніхто не суправаджае, але я ўсё роўна працягваю ісці наперад. Працягваю ісці з імі і дзеля іх, каб заўтра яны маглі ісці самі па шляху, які выберуць самі, для сябе і для сваіх дзяцей. Глядзі, ніколі не пераставай спадзявацца. Ніколі не пераставай шукаць рашэнні, новыя мэты, новыя напрамкі, нязведаныя шляхі. І не думай, што ў цябе не атрымаецца, бо менавіта надзея надасць табе моцы. Так робіць хрысціянін. У гэтым сэнс хрысціянскага падарожжа. Часам мне цікава, чаму я навогул хрысціянін, чаму я веру ў Бога, які гэта мае сэнс для мяне. Хрысціянін шчаслівы і сведчыць пра гэтае шчасце незалежна ад таго, што адбываецца вакол. Таму што гэта пачуццё ён мае ўнутры. І гэта Хрыстус. Гэта Ён, той, хто надае моцы і будуе штодзённае жыццё разам з намі. Нават калі мы злуемся і стамляемся, калі нам цяжка, калі ўсё здаецца згубленым. Ён дае нам супакой, незалежна ад усяго. Ён ажыўляе надзею ў нашых сэрцах. Але ўвага! Мець надзею не азначае падманваць сябе, імкнучыся да нерэалістычных сітуацый ідэалаў. Хрысціянін не проста летуценнік, аптыміст, які перажывае ўсё з пазітыўным настроем, адмаўляючыся бачыць негатыўныя аспекты. Быццам бы толькі жаданне мысліць станоўча было б дастаткова для шчасця. Калі было б так, мы былі б адзінымі стваральнікамі ўласнага шчасця. Але не. Шчасце прыходзіць да нас пасля сустрэчы з Хрыстом, з прабываннем з ім. Вера – гэта асабістая сустрэча. Таму і мы хрысціяне. Я не магу выкінуць гэта з галавы. Усё, аб чым я думаю, гэта звыклая паслядоўнасць рухаў. І дзеянне за дзеяннем, заўсёды аднолькава. Бяда, калі заб'ешся з рытму. Гэта нават не харэаграфія. Гэта не той рытм, якога я хацеў прытрымлівацца. Гэта не тая харэаграфія, якой я хацеў займацца. Гэта маглі быць крокі танцаў на сцэне. Гэта маглі быць строфы, якія спявае саліст. Я марыў пра такое жыццё. Жыццё як музычны спектакль. Я марыў спяваць і танцаваць, як у дзяцінстве. Замест гэтага я тут, на холадзе, чакаю аўтобус ноччу з толькі 5 рухамі ў галаве, якія я паўтараю кожныя 20 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Калі-небудзь у мяне хопіць смеласці кінуць усё і ісці за маімі марамі. Смеласць і надзея ідуць поруч у падарожжы. Няма надзеі без смеласці. А смеласць прыходзіць, калі мы маем светапогляд, як у Хрыста. Здольны бачыць рашэнне нават тады, калі згубны шаблон паўтараецца зноў і зноў, што раніць нас знутры. Калі замкнёнае кола нельга разарваць, калі ланцуг сацыяльнай эксплуатацыі нельга разарваць, калі здаецца, што няма выйсця. Смеласць і надзея. Заўсёды рухацца наперад. Як сказаў бы ксёндз Боску, наколькі гэта станаўленне з'яўляецца салезіянскім.
Не трэба шмат, каб зламацца. І менавіта ў цяжкасцях салезіянін павінен суправаджаць. Я прыбыў сюды 3 гады таму. Тут сярод усмешак я пабачыў Дона Боска. Мне здавалася, што сярод крыкаў я чуў моладзь з першага араторыя. Сярод матчынай ласкі я знайшоў маму Маргарыту. Мяне прынялі, я слухаў, гутарыў і спрабаваў зразумець грамадства, паўсядзённае жыццё і цяжкасці. Я глядзеў навокал і пабачыў вялікую і прыгожую неабдымную зямлю з горнымі дарогамі, шматлікімі вёскамі і некалькімі гарадамі. І часта яны былі ізаляваныя адзін ад аднаго. Маім першым заданнем было быць тут, быць сярод іх, дзяліцца, паспрабаваць злучыць адзінокіх і стварыць супольнасць, каб супрацьстаяць выклікам. Але як пераадолець штодзённыя выпрабаванні? Я б хацеў аб'яднаць сем'і, раздзеленыя пошукам будучыні. Я спадзяюся, я дагэтуль спадзяюся на спаўненне гэтай мары. Надзея – гэта дар. І будучы дарам, яна перадаецца далей тым, каго мы сустракаем на нашым шляху. Праз 150 гадоў пасля першай місіянерскай экспедыцыі сёння ёсць тысячы салезіянаў на тэрыторыях місій на розных кантынентах. Там яны працягваюць абвяшчаць добрую навіну – Евангелле Хрыста. Таму што ўсе мы пакліканы даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею, як нагадвае нам святы Пётр у сваіх пісьмах. Калі б мы шукалі адказы людзей, адарваныя ад веры, дзейнічаючы так, быццам бы мы адзіныя стваральнікі таго, што робім, мы б нікуды не дайшлі. Мы не маглі б жыць сярод пакутаў, адчаю, голаду, смерці, дзяцей салдатаў, эксплуатаваных, згвалтаваных і пакінутых жанчын. Менавіта туды мы павінны прыносіць надзею Хрыста. Адзінае, што таксама і нам дае моц ісці далей. Усё гэта патрабуе смеласці, быць сабою, распазнаць сваю тоеснасць у Божым дары і ўкладаць энергію ў канкрэтную адказнасць. Свядомыя таго, што тое, што нам даверана, не належыць нам. Мы працуем на карысць Божага валадарства. Смеласць і цярпенне. Рабіце тое, што можаце. Бог зробіць тое, чаго не можам мы. Гэта адна з парадаў, якія Дон Боско пакінуў сваім першым місіянерам. І зараз, як і тады, нам дапамагае жыць надзеяй. Але не толькі гэта. Дон Боско таксама прапануе нам шлях даўжынёй у жыццё дзеля жывой надзеі. І робіць ён гэта ў сне пра 10 дыямент. Надзея разам з глыбінёй роздуму, радасцю паклікання, энтузіязмам і аптымізмам, якія можа падсілкаваць толькі вера, напаўняе салезянаў смеласцю ініцыятывы. Аднак гэта смеласць, якая патрабуе цярпення. Цярпенне патрэбнае для працы на карысць Божага валадарства. Такая рэдкая ў нашы часы цнота, але такая важная. Усё, каб узрасці, патрабуе часу, а час захоўвае надзею. Гэтак жа, як фермер сее і ўмее дачакацца, пакуль насенне ўзыдзе і прынясе плён, такім жа чынам і мы павінны сеяць, чакаць і дзейнічаць. Тут, у гэтым дзейным чаканні, пачынаецца надзея. Хто мае надзею, чакае. Хто мае надзею, мае цярпенне. Хто мае надзею, становіцца здольным перасельваць, падтрымліваць усе сітуацыі, якія падкідае жыццё.
жыццё. Але што такое гэта надзея? Дзе мне знайсці моц? Як мне рухацца далей? За што мне Калі трымацца? гэта не тое, што акружае мяне, калі гэта не аптымізм, тады што гэта? Адкуль мне яе ўзяць, гэтую надзею? Адкуль мне ўзяць гэтую надзею? Адкуль мне ўзяць Адкуль мне гэтую ўзяць гэтую надзею? Адкуль мне надзею? ўзяць гэтую надзею? Адкуль мне ўзяць Адкуль мне гэтую ўзяць гэтую надзею? Мне надзею? ўзяць гэтую надзею? Надзея – гэта Христус. Ён ёсць цэнтр нашага жыцця, жыцця свету. Ніхто не можа аддзяліць нас ад Хрыста. Бо гэта менавіта Ён, за каго мы хочам і павінны трымацца, на каго арыентавацца. Христус з'яўляецца якарам надзеі, які цягне цяжар пакутаў і ранаў чалавецтва на крыжы, каб прывесці іх да Айца. Але як вы можаце працягваць падарожжа, застаючыся на якары? Калі вы хвалюецеся за дзіця, якое не можа знайсці працу, за сяброўку, што не можа зацяжарыць, альбо за чалавека, які толькі што перажыў развод і не ведае, як рухацца далей, за таго хлопца, гульца, асоба, што п'е і не можа спыніцца, за суседа, які наклаў на сябе рукі, за тых дзяцей, што згубілі сваю маці. Надзея – гэта не скок уверх. Яна не прапануе узняцца на ракету, якая адрываецца ад зямлі, ляціць у космас і пакідае зямлі шлях, пыл дарогі. Гэтак жа, як яна не пакідае карабель пасярод акіяну дрейфаваць без нас. Якар цягне цябе ўніз, абмяжоўвае, прывязвае да месца. І калі ты знаходзішся ў такіх умовах, ты хочаш вызваліцца, не быць зламаным. Бог даў нам абяцанне, якое мае намер выканаць. Таму Ён падарыў нам Хрыста, наш якар выратавання, каб мы маглі заставацца прымацанаванымі да вечнасці. Нават калі жывём сваё жыццё, перасякаючы мора дзён з усімі яго хвалямі, якія ніколі нікуды не знікнуць. Позірк скіраваны ў нябёсы, цвёрда стоячы на зямлі. Падарожжа доўгае, складанае, часамі прыгожае, прыемнае. Ты адкрываеш нязведаныя землі, пейзажы, усходы і заходы. Ты адпачываеш у супакоі мора і хвалюешся падчас шторму. Але працягвай рухацца. Заўсёды наперад, ствараючы шлях за сабою. Шлях з мноства этапаў. Христос яднае чалавека з Богам і дае нам надзею, якую мы патрабуем, якую патрабуе свет, якая ператварае нас у пілігрымаў, якая выпраўляе нас у шлях, якая прымушае нас крочыць. Надзея не расчароўвае. Не таму, што яна падманвае нас, а таму, што яна ёсць Христос. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Спадзявайся на Пана, будь мужным,
Няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана.